Памятаеце прамысловы эксперимент Эрвіна Шрэдзінгера? Ёсць закрытая коробка, унутры код, а яшчэ спецыяльны механізм. Маленькі радыоактыўны атам, лічыльнік, які зрэагуе, калі атам распадзецца, і пляшка з атрутным рэчывам, якая разаб'ецца, калі лічыльнік спрацуе. То бок, атам распадаецца, механізм спрацоўвае, атруту вызваляецца і код гіне. Калі атам не распадаецца, нічога не адбываецца і код жывы. Пакуль мы не ведаем, што там здарылася ў той коробцы, код як бы і жывы, і мёртвы адначасова. Гучыць абсурдна, але Шрэдзінгер меў нам мэце паказаць, наколькі дзіўнай і нязвыклай для здаровага сэнсу з'яўляецца квантавая фізіка. Гэты мыслевы эксперымент быў прапанаваны аўстрыйскім фізікам у 1935 годзе. Прыкладна ў той жа час французскі пісьменнік Альбер Камю пачынае працаваць над раманам «Чужаніца». І ён завяршае пісаць яго ў маі 1940-го. Праз 2 гады кнігу публікуюць. Ідзе Другая сусветная вайна, Францыя акупаваная нацысцкай Германіяй. Раман купляюць і ахвотна чытаюць. Жорсткая цэнзура ва ўмовах акупацыі не перашкаджае яго выхаду. Але што хацеў сказаць аўтар? Пытанне так і застаецца адкрытым на працягу 8 наступных дзесяцігоддзяў. Найбольш верагодны адказ Камю ажыццявіў свой мыслёвы эксперымент. А Мерсо варта ўспрымаць як увасабленне так званага абсурднага чалавека. Альбер Камю быў пісьменнікам, журналістам, палітычным актывістам, і хоць ён і адмаўляў гэта, але ўсё ж такі ён быў філосафам. Каб патлумачыць свае філасофскія ідэі, Камю звяртаўся да мастацкіх вобразаў, метафор, алегорый. Прапанаваную ім канцэпцыю абсурда даволі складана зразумець. Але Камю пісьменнік і не імкнецца нам патлумачыць. Гэта марная справа. Ён імкнецца зрабіць так, каб мы адчулі ягоныя ідэі, найперш на нейкім эмацыйным узроўні. Мерсо, галоўнага героя рамана Камю «Чужаніца», судзяць за той учынак, які, і гэта абсалютна лагічна, з'яўляецца злачынствам, бо ён жа націснуў на курок і стрэліў. І ў той жа момант забойца не адчувае сябе забойцам. І гэта таксама лагічна з пункту гледжання Мерсо. Але ён і сам разумее, што абсурдна сцвярджаць на судзе, маўляў, ва ўсім вінавата сонца. І ён абірае шлях не тлумачыць нічога зусім. Асабліва, калі гэтага нельга патлумачыць. Так і Камю у прапанаванай ім філасофскай канцэпцыі гаворыць пра тое, што не варта ў гэтым жыцці шукаць ніякага сэнса. Абсалютна не варта, бо яго папросту няма. Гэты свет не з'яўляецца ні лагічным, ні справядлівым. Жыццё абсурднае само па сабе. Трэба проста прыняць гэты факт паводле Камю і жыць далей з пачуццём унутранай свабоды, бо свабода вынікае з адсутнасці усялякіх чаканняў і спадзяванняў. Мне гэта нагадвае ў пэўным сэнсе буддызм. Жыві тут і зараз, бо па-за гэтым імгненнем нічога няма. Абсалютная пустата. І той эпізод у другім раздзеле першай часткі рамана, калі Мерсо на працягу цэлага дня проста сядзіць і назірае за тым, што адбываецца на дварэ, проста сядзіць ля акна і назірае. Можа ўспрымацца як медытацыя, як пэўная ментальная практыка і трэніроўка. Магчыма, такім чынам ён імкнецца справіцца са сваімі эмоцыямі, са стрэсам, усё ж такі ён толькі што маму пахаваў. І, дарэчы, звярніце ўвагу на тое, што гаворыць Мерсо, калі яго арыштавалі. Ён гаворыць, што мае такі характар, калі фізічныя патрэбы часта парушаюць ягоныя эмоцыі. Але хто можа паспрачацца з тым, што гэтае сцверджанне праўдзівае для кожнага чалавека? Значыць, Мерсо – гэта звычайны чалавек, і кожны з нас Мерсо ў той момант, калі мы шчырыя найперш перад сабой, калі скідваем шматлікія сацыяльныя маскі. Кніга Камю падзеленая на 2 роўныя часткі. Першая пачынаецца з таго, што галоўны герой даведваецца пра смерць сваёй мамы і едзе на пахаванне, падчас якога ён паводзіць сябе даволі стрымана. І гэта ўспрымаецца іншымі людзьмі так, быццам бы ён абы-як выдаў усяго. І ён адмаўляецца адкрыць века труны, і ён нават не бачыць сваю маму мёртвай да таго, як труну з ёй апускаюць у магілу. Атрымліваецца дзіўная рэч. Нічога нельга сказаць дакладна, ці сапраўды яго мамы больш няма. Сёння яна памерла, альбо учора, ці памерла ўвогуле. Пакуль Мерсо не вярнуўся з пахавання, ён нават на шэфа крыўдзіцца не рашаецца, што той не паспачуваў яму. Вось калі вернецца пасля пахавання ў жалобе, тады справа будзе ясная. Мерсо як бы сам хоча заставацца ў гэтым стане няпэўнасці, бо пры такім раскладзе, калі нічога не вядома дакладна, усе варыянты магчымыя і могуць успрымацца як паралельнай рэальнасці. Верагодна, таму ён і не хоча думаць пра мёртвага араба, бо думаць пра мёртвага араба – гэта значыць думаць пра тое, як ён памёр. Але, як мы ўжо сказалі, Мерсо зусім не ўспрымае сябе як забойцу. Ягоны стрэл – гэта выпадковасць, няшчасны выпадак, трагедыя. І ён дакладна не той чалавек, які ўмее спраўляцца са сваімі эмоцыямі.
і ён пакуль яшчэ не натрэніраваў у сабе гэтае ўменне. І ў момант першага стрэлу Мерсо канчаткова губляе кантроль над сваімі эмоцыямі. Ён з прыкрасці, са злосці ад таго, што ўсё так бязглузда атрымалася, затым выпускае яшчэ 4 кулі ва ўжо мёртвага араба. Ён разумее, якая непапраўная бяда здарылася, і гэтыя 4 стрэлы, якія ніяк не можа патлумачыць для сябе следчы, гэтыя 4 стрэлы варта ўспрымаць як нястрыманую рэакцыю на крайнюю ступень раздражнення. Абсалютна правільна ўсё разумеюць толькі стары Саламано і Селеста. Проста здарылася няшчасце. У момант, калі Мерсо ненаўмысна забівае чалавека, ён яшчэ не вольны. Ён дзейнічае пад уплывам эмоцый. На яго эмоцыі уплывае тое, як ён сябе фізічна адчувае. Сонца перашкаджае яму перажыць момант тут і цяпер, усвядоміць смерць сваёй мамы, развітацца з ёй як след, перажыць эмоцыі, звязаныя са стратай блізкага чалавека. І зноў жа сонца перашкаджае яму цвяроза думаць і разважаць, прадбачыць магчымыя трагічныя наступствы ў той момант, калі яму выпадкова трапляецца на вочы нават не ягоны асабісты вораг, а вораг ягонага сябра, якога сам ён, дарэчы, сабе ў сябры не выбіраў. Чалавек з рэпутацыяй сутэнёра Раймон сам робіць Мерсо сваім сябрам. У той час, пакуль той усё яшчэ шукае свой шлях, тую філасофію, якой варта прытрымлівацца па жыцці. У Бога Мерсо не верыць, а адзіна вартую таго, каб паверыць у яе, каштоўнасць унутранай свабоды чалавека, ён яшчэ спасцігнуць не паспеў. І ў гэтым яму, як ні дзіўна, дапамагае фізічнае зняволенне, турма. У другой частцы рамана нам распавядае сваю гісторыю ўсё той жа чалавек, але ягоны голас гучыць інакш. І калі раней ён думаў, што ў яго няма выбару, альбо ён дазваляў рабіць выбар за сябе іншым, Раймону дазволіў абраць яго сваім сябрам, Мары дазволіў абраць яго сваім жаніхом, то цяпер у Мерсо у турме і сапраўды няма выбару. На пачатку Мерсо ўсё яшчэ можа зрабіць выбар. Ён можа хаця б выбраць абараняць сябе перад судом, але і тут ён аддае сваё права іншым выбраць для яго адваката. Калі ж Мерсо выносіць смяротны прысуд, усё, што яму застаецца, гэта толькі права захаваць сваю ўнутраную свабоду. Права ні ў што не верыць, ні на што не спадзявацца, свабоду жыць у тых умовах, якія ёсць, і столькі, колькі яму адмерана. І свабоду пайсці з гэтага свету з такімі ўнутранымі перакананнямі, якія не пакідаюць ніякай надзеі на цудоўнае выратаванне ні ў гэтым жыцці, ні на тым свеце. Непасрэдна перад пакараннем Мерсо адчувае сябе гатовым, кажучы метафарычна, да абдымкаў з абсалютнай пустатой. Сюжэт рамана «Камю чужаніца» – гэта ілюстрацыя абсурднасці жыцця. Людзі вераць у Бога, у правасуддзе, альбо увогуле ні ў што і ні ў каго не вераць. І ўсё гэта аднолькава не мае ніякага сэнсу. Бо верыць у што-небудзь – гэта значыць ашукваць сябе па сваёй уласнай волі. Камю прапануе замест такога добравольнага ашуканства прыняць і ўсвядоміць сваю ўнутраную свабоду. Свабоду выбіраць, ці трымцець ад страху і бездапаможнасці перад раўнадушам і бессэнсоўнасцю гэтага свету, ці быць шчаслівым і жыць напоўніцу, пакуль ёсць такая магчымасць, насуперак усяму. У канцы кнігі Мерсо прымае свой трагічны лёс. І паколькі гэта ўсё ж цяжка, вельмі цяжка змірыцца з такім трагічным зыходам і не спадзявацца ні на што, ён прагне, паміраючы, чуць гнеўныя крыкі натоўпу. Бо калі ўвесь свет супраць цябе, толькі таму, што так склаліся абставіны. Калі супраць цябе ўвесь гэты знаёмы, ўсё ж утульны свет, у якім ёсць мора і сонца, то ў такім выпадку і пакінуць яго прасцей, без крыўды і шкадавання, толькі тады, калі ў момант твоей смерці будуць даносіцца гнеўныя крыкі натоўпу. Для больш глыбокага разумення рамана Альбера Камю чужаніца варта ўлічваць кантэкст. Падзеі адбываюцца ў каланіяльным Алжыры першай паловы 20-го стагоддзя. Французы, якія жылі там, лічылі Алжыр сваёй радзімай. Арабы, хоць і былі нацыянальнай большасцю, але каланізатары адносіліся да іх як да людзей другого гатунку. Мерсо забівае араба не з-за якіх-ці ідэалагічных альбо палітычных прычын, а з-за пякучых променяў сонца, якія выклікаюць у яго раздражненне і нават фізічнае недамаганне. І гэта толькі падкрэслівае абсурднасць таго, што адбываецца. Альбер Камю сам гадаваўся ў Алжыры у беднай сям'і і часта ўспамінаў пра сваё дзяцінства як пра спалучэнне галечы, сонца і дзівоснай алжырскай прыроды. Калі яму было ўсяго 11 месяцаў, ён страціў бацьку, той памёр на Першай сусветнай вайне. Пра бацьку Альбер Камю ведаў толькі з сямейных аповедаў. Так маладога Альбера вельмі ўразіла гісторыя, як аднойчы ягоны бацька стаў сведкам пакарання смерцю і доўга не мог ачуняць пасля гэтага. Гэта было жахлівае відовішча. І таму Альбер Камю пасля на працягу ўсяго жыцця вельмі негатыўна ставіўся да смяротных прыгавораў.
Ягоная маці пасля смерці мужа засталася з 2 малымі дзецьмі, працавала прачкай, пасля прыбіральшчыцай. Яна была непісьменная, у яе былі праблемы са слыхам і змаўленнем, таму яна мала гаварыла, але Альбер яе вельмі любіў. Сваю апошнюю незавершаную аўтабіяграфічную кнігу, якая называецца «Першы чалавек», Альбер Камю прысвяціў сваёй маці. У прысвячэнні такія словы: «Табе, якая ніколі не зможа прачытаць гэтую кнігу». Калі вам цікава паслухаць, як чужаніца гучыць па-беларуску, далей будзе невялікі ўрывак з рамана ў перакладзе з Дмітра Коласа. Праз некалькі дзён мяне зноў вадзілі на допыт. Была 2 гадзіна дня, і кабінет гэтым разам быў заліты святлом, якое прабівалася скрозь празрыстыя фіранкі. Было дужа горача. Следчы прапанаваў сесці і вельмі абыходліва паведаміў, што у сувязі з адной непрадугледжанай акалічнасцю мой адвакат прыйсці сёння не можа. Але я маю права не адказваць на пытанні і чакаць адваката. І я сказаў, што магу адказваць і адзін. Тады следчы націснуў пальцам на кнопку на стале, і ў пакой увайшоў малады пісар. І ён сеў у мяне амаль за самую спінай. Мы ямчэй умасціліся ў фатэлях, і допыт пачаўся. Спачатку следчы сказаў, што ўсе, у каго ён не пытаўся, апісваюць мяне як чалавека змрочнага і замкнёнага. І ён хацеў ведаць, што я сам думаю на гэты конт. І я адказаў: у мяне проста няма нічога цікавага расказаць, і таму я звычайна маўчу. Як і на першым допыце, ён усміхнуўся і пагадзіўся, што гэта самая лепшая прычына. І потым дадаў: зрэшты, гэта абсалютна няважна. Ён змоўк і зірнуў на мяне, але раптам даволі рэзка выпрастаўся і скарагаворкай сказаў: мяне цікавіце вы самі. Я не вельмі зразумеў, што ён мае гэтым на ўвазе, і таму не адказаў. «Сёе-тое ў вашых учынках мне застаецца яшчэ няясным», – дадаў ён. «Але я ўпэўнены, што вы дапаможаце мне зразумець гэта». І я адказаў, што ўсё вельмі проста. Ён папрасіў мяне яшчэ раз з усімі падрабязнасцямі апісаць той дзень. І я зноў пералічыў усё, што ўжо казаў яму мінулы раз. Раймон, пляж, купанне, свара, зноў пляж, крынічка, сонца і 5 стрэлаў з рэвальвера. Пасля кожнай фразы ён казаў «так, так». І калі я дайшоў да нерухомага цела на пяску, ён, нібы ухваляючы, сказаў «добра». Ужо каторы раз мне даводзілася вось так паўтараць адну і тую ж гісторыю, і бадай ніколі яшчэ я гэтак доўга не гаварыў. Пасля некаторага маўчання ён падняўся і сказаў, што хоча мне дапамагчы, і я яго зацікавіў. І з боскаю дапамогай ён што-небудзь зробіць дзеля мяне. Але раней ён хоча задаць мне некалькі пытанняў. І без усялякага пераходу ён раптам спытаў, ці любіў я маму. І я сказаў: але, як і ўсе. Пісар, які дагэтуль роўна стукаў па машынцы, чамусьці зблытаўся. Відаць, націснуў не на тую літару, і апошнія словы яму давялося перадрукаваць. Зноў, без усялякай відавочнай сувязі, следчы запытаўся: ці страляў я з рэвальвера усе 5 разоў запар? І я трошкі падумаў і сказаў, што спачатку страліў толькі 1 раз, а праз некалькі секунд яшчэ 4 разы. «Чаму паміж першым і другім стрэламі вы зрабілі паўзу?» – запытаўся ён. Я зноў убачыў перад сабой чырвоны пляж і адчуў, як сонца пячэ мне чало. Але нічога не адказаў. Маё маўчанне, відаць, занепакоіла следчага, і ён сеў, раскудлачыў валасы і, абапершыся локцямі на стол, схіліўся да мяне з нейкім дзіўным выглядам. Чаму вы стралялі ў нерухомае цела?» Я зноў не здолеў яму адказаць. Следчы пацёр лоб рукамі і паўтарыў пытанне нейкім крыху разгубленым голасам. «Чаму? Вы павінны сказаць мне, чаму?» І я па-ранейшаму маўчаў. Тады ён раптам устаў, шырокай хадой падышоў да краю стала, выцягнуў з тумбы шуфляду і дастаў з яе срэбны крыж з распяццем. Трасучы ім, ён вярнуўся да мяне і абсалютна непазнавальным, амаль дрыготкім голасам закрычаў: «Ці ведаеце вы, хто гэта?» І я сказаў: «Натуральна, што ведаю». Тады ён
захлынаючыся, палка прызнаўся мне, што ён верыць у Бога. І ён упэўнены, што ніводзін чалавек на зямлі не вінаваты настолькі, каб Бог не дараваў яму гэтага. Але трэба, каб сваім раскаяннем чалавек ператварыўся ў дзіця, у немаўлятка, чыя душа чыстая і адкрытая і здольная ўспрыняць усё. Следчы усім целам наваліўся на стол. Ён махаў распяццем амаль над самай маёй галавой. Шчыра кажучы, я вельмі дрэнна сачыў за яго думкай. Мне было горача, у кабінеце лёталі мухі і часам садзіліся мне на твар. Апроч таго, следчы выклікаў у мяне страх. І я разумеў, што гэта смешна, бо сапраўдны злачынца тут і я. Але ён не сунімаўся. Увогуле я зразумеў, што ў маіх паказаннях, на яго думку, ёсць толькі адна цьмяная рэч. Чаму я шчакаў раней, чым стрэліць другі раз? Зрэшты, усё выдатна, а вось тут і ён не разумее. І я хацеў бы сказаць, што ён не мае рацыі. На гэтую рэч не варта звяртаць такой увагі. Яна наогул не мае вялікага значэння. Але ён перапыніў мяне. Ён выпрастаўся і з апошняю надзеяй вылечыць маю душу папытаўся, ці веру я ў Бога. І я адказаў, што не. Ад такой знявагі ён сеў у фатэль. І ён сказаў, што гэта немагчыма, што ўсе людзі вераць у Бога. Нават тыя, хто адвярнуў ад яго свой твар. І ён упэўнены ў гэтым, упэўнены. І калі хоць раз яму давядзецца ў гэтым засумнявацца, яго жыццё страціць усялякі сэнс. «Няўжо?» – закрычаў ён. «Няўжо вы хочаце, каб маё жыццё не мела сэнсу?» На маю думку, гэта мяне не датычылася. І я так яму і сказаў. Але ён ужо перагнуўся цераз стол, падсунуў Хрыста пад самыя мае вочы і крычаў, як апантаны. «Я хрысціянін, я малю яго дараваць табе грахі твае. Як жа ты можаш не верыць, што ён пакутаваў дзеля цябе?» Я, вядома, заўважыў, што ён звяртаецца да мяне на «ты», але мне ўжо абрыдла яго слухаць. Гарачыня душыла ўсё мацней, і я зрабіў выгляд, нібы згаджаюся, як раблю заўсёды, калі хачу пазбавіцца ад надакучлівай размовы. На маё здзіўленне следчы шалёна ўзрадаваўся. «Вось бачыш, бачыш!» – закрычаў ён. «Ты верыш у Бога, і цяпер ты адкрыеш перад ім сваю душу!» Зразумела, і я яшчэ раз сказаў, што не. І ён зноў паваліўся ў фатэль. Выгляд у яго быў змораны. Нейкі час ён сядзеў моўчкі, і толькі машынка дастуквала апошнія словы з нашага дыялога. Потым следчы уважліва і крыху тужліва зірнуў на мяне і прамармытаў. «Ніколі яшчэ я не бачыў настолькі шарсвелай душы, як ваша. Ніхто са злачынцаў, якія прыходзілі да мяне, не здолеў стрымаць сваіх слёз перад гэтым пакутным абліччам». Я хацеў адказаць, што можа яно і так, але што былі злачынцы, але адразу падумаў, што і я такі самы. Я ўсё ніяк не мог прызвычаіцца да гэтыя думкі. Тут следчы ўстаў, паказваючы, што допыт закончаны, і напаследак з гэткім жа стомленым выглядам запытаўся, ці шкадую я таго, што ўчыніў. Я падумаў і адказаў, што не тое, каб шкадую, але хутчэй проста мне непрыемна. Па-мойму, ён не зразумеў. Але ў той дзень на гэтым усё і скончылася.